Доброго ранку усім глядачам Добраранка. Рады вітаць вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Спадзяюся, вы прачнуліся ў добрым настроі. А калі не, мы зробім усё магчымае, каб яго ўзняць. Ой, вітаю вас, сябры. Добрага ранку, мае даражэнькія гледачы. Прабачце, крыху спазнілася. Прывітанне, Кася. Добрага ранку. Ты бегла, што так засаплася? Бегла, Лесік, ды яшчэ як. Амаль ад дому, да студыі. Ранішняя прабежка, кажуць, добра бадзёрыць. Гэта калі не спазняешся. А ў Касіным выпадку, думаю, карысці ад яе няшмат. Лесік усё ведае. Калі трэба хутчэй бегчы, то не заўважаеш, лужна там ці не. Ляціш маланкаю. Сэрца грукоча, а ў галаве толькі адно, каб толькі паспець. Бачу, Лесік, табе гэта добра знаёма. Так сам практыкуеш ранішнюю прабежку ў студыю? Не, я ўжо даўно не спазняюся. Упарадкаваў свае ранішнія зборы і ўсюды паспяваю. І як гэта ў цябе атрымліваецца? Накідаў сабе план карысных ранішніх звычак і прытрымліваюся яго. Цікава, падзяліся сваім планам з намі. Так, Лесік, расказвай і нічога не ўтойвай. Што трэба рабіць, каб не спазняцца раніцай у студыю ці ў школу? З радасцю падзялюся сваімі знаходкамі. Па-першае, увечары я падрыхтоўваю тое, што мне спатрэбіцца заўтра. Збіраеш заплечнік? Так, але не толькі заплечнік. Рыхтую патрэбнае адзенне. Падбор адзення раніцай шмат часу займае, пакуль знойдзеш падыходзячую сукенку ці спадніцу. Таму адзенне лепш падрыхтаваць увечары, спакойна, не спяшаючыся. Ага, так, гэту падказку я запомніла. Увечары буду прыдумваць свой заўтрашні вобраз. Таксама напярэдадні можна зарадзіць тэлефон. Абавязкова. А яшчэ ўсе рэчы, якія раніцай трэба ўзяць з сабой, лепш загадзя аднесці да ўваходных дзвярэй. Там іх ніколі не пазабудзеш. Менавіта. Але падрыхтоўка ўвечары – гэта толькі адна карысная ранішняя звычка, каб не спазняцца. А што яшчэ? Не завісаць у гаджетах падчас сняданку. А я заходжу павітацца з сяброўкамі, паглядзець, што яны апублікавалі. Дрэнная ідэя. Гэта адцягвае ад ежы і стварае ілжывае адчуванне, што часу яшчэ дастаткова. За сняданкам лепш глядзець нашу ранішнюю праграму. Правільна, Патап. Але абавязкова сачыце за часам, дзяўчынкі і хлопчыкі. А яшчэ засталася якая-небудзь падказка, як не спазняцца? А як жа? Вельмі эфектыўны спосаб. Перавод гадзінніка на 5-10 хвілін наперад. Тады ты будзеш збірацца значна хутчэй. І прыходзіць усюды своечасова. А што? Паспрабую. Яшчэ я заўважыў, што дастаткова прачнуцца на 10 хвілін раней, чым звычайна, каб пазбегнуць ранішняй мітусні. Сапраўды. Менавіта гэтых няшчасных 10 хвілін і не хапае, каб выйсці з дома своечасова і не бегчы пасля. Што, Кася, будзеш мяняць свае ранішнія звычкі? Яшчэ пытайся. Пачну збірацца сённяшняга вечара, прачнуся заўтра на 10 хвілін раней звычайнага, за сняданкам ніякіх гаджетаў і раніцай буду ў Добраранку першай. Нават першай? Паглядзім. Ой, не сумнявайся, Лесік, так і будзе. Добра, калі так, а зараз давайце ўжо адпачнем і паглядзім мультфільм. З задавальненнем. Слухайте, а з вами бывае такое, што вы глядзіце мультик і ў адным з герояў пазнаеце сябе? Часам бывае, але не цалкам сябе, а нейкія ўчынкі, напрыклад. Ці сітуацыі знаёмыя. Сапраўды, дзякуючы мульцікам можна паглядзець на сябе збоку. Зразумець, што ты правільна зарабіў, а дзе памыліўся. А памылак не трэба баяцца, на іх трэба вучыцца. Як любяць паўтараць дарослыя. Між іншым, дарослыя таксама памыляюцца. Вы ведалі пра гэта? Безумоўна, нават у распаўсюджаных звестках пра навакольны свет. Так, шмат засталося міфаў. Сябры, а давайце згуляем у веру-няверу на тэму вядомых міфаў. Як вам такая ідэя? Пра міфы? Ну, не ведаю. Калі нават дарослыя тут памыляюцца, я не ўпэўнена, што я выйграю. Не хвалюйся, Кася, абяцаю сваю падтрымку. Дзяўчынкі і хлопчыкі таксама будуць дапамагаць, Кася. Я ўпэўнены. Калі так, то я не супраць.
Цудоўна, вось наш памочнік. Зараз знойдем самыя распаўсюджаныя міфы. Так, гатова. Вы з гледачамі пакуль мульцік паглядзіце, а я тым часам падрыхтую пытанні. Сябры, адпачываем і глядзім мульцік. Ну што, адпачылі? Яшчэ як. А ты, Лесік, падрыхтаваў пытанне пра міфы? Безумоўна. Давайте пачынаць нашу гульню. Пад назвай «Веру, не веру». Так, слухайце першае пытанне. Ці верыце вы, што Вялікая Кітайская сцяна добра бачная з космасу? Веру, веру, веру. Гэтая сцяна такая шырокая і доўгая, што яе адусюль відаць, нават з космасу. А я сумняваюсь, наўрад ці магчыма. Кітайская сцяна шырокая. Потап, павер мне. Я ведаю, што яна шырока, але разам з тым звілістая. Не веру, што яе можна ўбачыць з космасу. І правільна, Потап. Вялікая Кітайская сцяна звілістая і хаваецца ў рэльефе мясцовасці. Таму разгледзець яе вельмі складана нават з нізкай арбіты. А вось егіпецкія піраміды можна ўбачыць з нізкай арбіты. А з высокай арбіты? З высокай арбіты ніякія збудаванні разгледзець немагчыма. 1 бал у Потапа. Малайчына. Віншую, які ты разумнік, Потап. Дзякуй, Кася, а ты не спяшайся адразу даваць адказ. Так, спярша падумай. А зараз другое пытанне. Ці верыце вы, што пустыні самыя сухія месцы на зямлі? Зразумела, там адзін пясок і нічога не расце, бо дажджоў амаль ніколі не бывае. Пустыня – самае сухое месца на зямлі. Што тут думаць? Але ў пустыні сустракаюцца аазісы. Гэта азначае, што яна не такая і сухая, як здаецца. Не верыш, Потап? Не веру. Напэўна, дзе-небудзь у Антарктыдзе ёсць і больш сухія месцы. У Антарктыдзе? А снег? Ён зусім не сухі. Потап правильно думае, Кася. Самыя сухія месцы на нашай планеце знаходзяцца ў Антарктыдзе і называюцца сухімі далінамі. Там няма ні снегу, ні лёду. Уся вільгаць выпаралася ад мацнейшага ветру, а дажджоў там не было амаль 2 мільёны гадоў. Ну і ну. А я і не ведала пра існаванне такіх месцаў у Антарктыдзе. Ужо ведаеш, будзеш здзіўляць усіх сваімі ведамі ў школе. У Потапа, між іншым, 2 балы. Віншую. Усё справядліва. Малайчына, Потап. Ты такі дасведчаны. Дзякуй, Кася. А зараз пытанне для нашых гледачоў. Сябры, ці верыце вы, што калі хутка за 5 секунд падняць ежу, якая ўпала на падлогу, то яна застанецца чыстай? Наўрад ці так. І я не веру. Бактэрыі адразу ж трапяць на яе. Што? А што адказваюць дзяўчынкі і хлопчыкі? Большасцю галасоў гледачы адказваюць, што не вераць. Правильно. Малайцы і вы, і гледачы. Шматлікія тэсты паказалі, што шкодныя бактэрыі трапляюць на прадмет адразу ж пасля яго падзення, пры першым жа кантакце. Таму хутка паднятае ўсё роўна лічыцца брудным. Не ўжывайце, сябры, паднятае з падлогі, напрыклад, пячэнне. Бо гэта міф, што хутка паднятае чыстае. А яшчэ міфы засталіся, Лесік? Засталіся, але іншым разам. А зараз перапынак. Ну як тут не смяяцца? Як не любіць гэтых смешных персанажаў? Вясёлы мульцік раніцай спрыяе добраму настрою на ўвесь дзень. Незалежна ад надвор'я за вокнамі. Ведаеце, вясёлы мульцік для мяне як палачка-ратавалачка. Калі сумна зробіцца, ці не атрымліваецца штосьці і злосць пачынае падступаць, уключу смешны мульцік і добры настрой вяртаецца. Усе справы ладзяцца. Бо усмешка спрыяе поспеху ва ўсіх справах. А вы ведаеце, што першабытныя людзі спачатку навучыліся смяяцца, а ўжо потым размаўляць? А як гэта вучоныя выявілі? Запісаць свой смех для нашчадкаў першабытныя людзі не маглі. Вядома, не. Доказам гэтага факта з'яўляецца рогат шымпанзэ. А шымпанзэ рагочуць? Ніколі не чула. Ты няўважліва за імі назірала. Падчас гульні бойкі шымпанзэ казычуць адзін аднаго і смяюцца.
Трэба будзе за імі паназіраць. Упэўнены, вам спадабаецца такое відовішча. Заінтрыгаваў Лесік. А калі рагочуць шымпанзэ, то і першабытныя людзі ўмелі смяяцца. Зрабілі выснову даследчыкі. Цікавы факт. Дзякуй, Лесік. Рады быў з вами падзяліцца. А зараз давайте глядзець мультфільм і смяяцца. Я готовая. Што ж, будзем развітвацца, сябры. Няхай сённяшні дзень будзе вясёлым і незабыўным. Цікавым і багатым на прыемныя навіны і сюрпрызы. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!